Пакуль мы жывыя, мы будзем памятаць. Пакуль мы памятаем, мы будзем жыць. На паўднёвым усходзе Віцебшчыны размяшчаецца Дубровінская зямля, сапраўдная ўсходняя брама Беларусі. Праз Дубровінскі раён праходзіць стратэгічна важная траса Брэст-Масква, М1. Непадалёк ад гэтай трасы, ля самай расійскай мяжы, знаходзіцца адно з буйнейшых пахаванняў на тэрыторыі Віцебшчыны. Мемарыяльны комплекс Рылінкі. У 1943 годзе, пасля бліскучай перамогі Чырвонай арміі пад Курскам, пачынаецца вызваленне Беларусі. 23 верасня 1943 года быў вызвалены першы раённы цэнтр Беларусі, горад Камара. У пачатку кастрычніка 1943 года перад савецкай арміяй была пастаўлена задача выйсця ў раён Орш. Так пачалося вызваленне Дубровінскага раёну, якое зацягнулася амаль на 9 месяцаў. У 1973 годзе на месцы рылінскіх вайсковых могілак па праекце Ткачука і Рыжанкова быў створаны мемарыяльны комплекс Рылінкі. На самом уваходзе ў мемарыяльны комплекс нас сустракае вялікая арка, на якой размешчаны рэльефы байцоў Чырвонай арміі. Яны вітаюць нас на мемарыяльным комплексе Рылінкі. Калі мы набліжаемся далей да мемарыяльных пліт, мы можам убачыць 4 пілоны, якія прысвечаны канкрэтным падзеям Вялікай Адчыннай вайны на Дубровінскай зямлі. На першым пілоне увекавечаны подзвіг героя Савецкага Саюза Юрая Смірнова, якога фашысты раскрыжавалі і прыбілі цвікамі да сцяны бліндажа. 24 чэрвеня 1944 года савецкія танкісты атрымалі загад выйсці ў раён Оршы і перарэзаць шашу Мінск-Масква. Падчас гэтай аперацыі адзін з байцоў, які знаходзіўся на танке, патрапіў у палон да немцаў. Немцы, каб атрымаць стратэгічна важную для іх інфармацыю пра рух і планы савецкіх войскаў, жорстка пыталі 18-гадовага чырвонаармейца. Але ён так нічога не сказаў ворагу. На наступны дзень, 25 чэрвеня, нашы байцы знайшлі яго цела на сцяне бліндажу. На другім пілоне увекавечаны подзвіг Александра Васильева, які быў здзейснены 23 чэрвеня 1944 года. Малады баец сказаў: «Я не хачу бачыць, як марна гінуць мае таварышы», і ўзяў на сябе адказнасць за знішчэнне нямецкага дзота. Калі яму не атрымалася ўзарваць нямецкі дзот, ён закрыў сваім целам яго амбразуру, тым самым даў магчымасць таварышаў працягнуць наступленне. На трэцім пілоне увекавечаны подзвіг дзяўчыны Ганны Нікандравай, якая загінула на Дубровінскай зямлі ў чэрвені 1944 года. Падчас баёў ля вёскі Кірэева, калі пад моцным агнём праціўніка савецкая пяхота спыніла наступ, яна сваім прыкладам першай узнялася і павяла байцоў за сабой. Ганна Нікандрава пахавана ў цэнтры Дуброўна. На чацвёртым пілоне увекавечана памяць пра легендарную савецка-французскую эскадрылью Нармандыя Нёма. Менавіта тут, у небе над Дубровіншчынай, змагаліся байцы гэтай эскадрылі. 30 чэрвеня 1944 года знішчальнік Як-9 французскага пілота лейтенанта Бруно де Фалетана быў падбіты і вымушаны быў здзейсніць пасадку на тэрыторыі, акупаванай немцамі. Сам пілот і яго механік Сергей Астахаў здолелі выратавацца і вярнуцца на аэрадром. Але затым яны на самалёце У-2 вырашылі вярнуцца да свайго знішчальніка дзеля таго, каб яго адрамантаваць і вярнуцца на базу. Больш іх ніхто не бачыў. Вядома, што Бруно де Фалетан і Сергей Астахаў былі пахаваны на могілках у вёсцы
Рылінкі. Основные композиции мемориального комплекса Рылинки составляют 228 мемориальных плит. Также мы видим здесь плиту с надписью «Подвиги ваши бессмертные», и перед ней находится вечный огонь, который постоянно зажигается на митинге, посвященный 9 мая, который проходит ежегодно здесь, вот в этом комплексе. Также здесь на данный момент увековечена память 9408 советских воинов. В основном это 31-й гвардейской армии и 11-й гвардейской армии, которые участвовали в освобождении Дубровинского района с октября 1943 по июнь 1944 года. Также недалеко от комплекса размещен единственный в Беларуси памятник медсамбату, 296-му медсамбату 251-й стрелковой дивизии. Этот памятник был установлен за личное средство одного из родственников погибших, который увековечен вот здесь в мемориале. Это Анатолия Викторовича Звонарева. Этот памятник был установлен в 2009 году на личное средство Анатолия Викторовича Звонарева, уроженца города Полтавы, что сейчас на Украине находится. Этот памятник он установил, потому что на протяжении 60 лет он искал сведения о своем погибшем родственнике, лейтенанте Николае Даниловиче Серикове. И проработав большое количество документов в архиве Великой Отечественной войны и в Ленинградском медицинском архиве, он установил, что Николай Данилович Сериков был направлен в 296-й медсамбат 251-й стрелковой дивизии, которая в то время находилась именно здесь, на территории вот этого мемориального комплекса. Буквально неделю боролись медсестры, врачи за жизнь лейтенанта Николая Даниловича Серикова, но, к сожалению, не удалось спасти, поэтому было принято такое решение установить этот памятник именно здесь. К тому же здесь покоятся, кроме его родственника, еще жители, уроженцев того села, откуда был родом сам Анатолий Викторович. Звонарев спонсировал строительство часовни, которая находится на территории мемориального комплекса. Она была открыта в 2010 году. Там находится августовская икона Божьей Матери. Она является хранительницей всех воинов. Здесь, на мемориальном комплексе Рылинки, захоронен один из известнейших композиторов Татарстана, Фарид Ярулин. Он, будучи юношей 26-летним, был призван на фронт. Он так и не увидел первую постановку своего балета «Шуарле». В 1983 году сюда, на Рылинки, приезжали его жена и дочь. Они привезли горсть земли из Татарстана, из Казани, откуда он родом, рассыпали ее здесь, а также взяли отсюда горсть этой земли. Также здесь в составе 31-й гвардейской армии работала врачом-хирургом мать Роберта Рождественского, Вера Павловна Рождественская. Она описывает, что события, которые происходили здесь в период 43-44 года, были настолько ужасными и страшными, что оперировать приходилось без остановки. У верасні 1943 года советские войски, вызволившись Смоленщину, подошли до межаў Беларуси. Праз яе лежала самая короткая дорога до Германии и столицы Берлина. Туды вела дорога Минск, Варшава, Берлин. И значение этой дороги не можно было переоценить, потому что по ей передавались основные боеприпасы, медикаменты. Яна лічылася важнейшай у гэтай вайне. І савецкія войскі разумелі гэта, і нямецкія войскі гэта разумелі. Так вось, падышоўшы да мяжы з Беларусій, нямецкія войскі зрабілі мацнейшую лінію абароны, якая называлася «Пантера-Вадан», менавіта на гэтым участку. Савецкія войскі для таго, каб прарваць яе, з 12 кастрычніка 1943 года правялі 11 наступленняў, якія, на жаль, былі неўдалыя. Сярод тых, хто загінуў на гэтай зямлі, быў і мой дзед па маці Кірыл Семёнович. Ён нарадзіўся ў вёсцы Слабадзішча Руднянскага раёна
быў прызваны ў першыя месяцы вайны на фронт, але трапіў акружэнне пад Салаўёвай пераправай. Больш жудаснага часу ў сваім жыцці ён не мог назваць, таму што там былі забіты каля 100 000 чалавек. З лагеря, ў які ён трапіў, яго вызвала нейкая жанчына, якая выкупіла ў аховы, і ён вярнуўся дадому. 20 кастрычніка 1943 года дзед быў прызваны руднянскім райвоенкаматам у Чырвоную армію і стаў наводчыкам у 923-м стрэлковым палку 256-й стрэлковай дывізіі 31-й арміі. Паслужыць ён паспеў зусім не шмат, толькі 1,5 месяца, і загінуў 9 снежня 1943 года у 20 кіламетрах ад сваёй роднай вёскі. Зусім нядаўна на мемарыяльным комплексе была праведзена маштабная рэканструкцыя, у выніку якой мемарыяльны комплекс, які з'яўляецца гісторыка-культурнай каштоўнасцю Рэспублікі Беларусь, прадстаў у крыху змененым абноўленым абліччы. Цяпер на мемарыяльных плітах нанесена амаль 9,5 тысяч імён салдат 11-й гвардзейскай і 31-й арміі, якія загінулі ў баях на Дубровінскай зямлі с кастрычніка 43-го по червень 44-го года. Комплекс действительно абсолютно преобразился, новые мемориальные плиты, абсолютно практически новая входная группа, переложили плитку на дороге. Ну, то есть, действительно, это стал из мемориала погибшим воинам, это стал действительно, знаете, такой фундаментальный, большой какой-то, ну, это, можно сказать, акрополь. Действительно, сегодня можно всем проезжающим и россиянам, и всем, кто приезжает, просто преклонить сюда голову. Люди приходят, видят действительно те преображения, которые здесь произошли. Самое важное, я каждый раз подчеркиваю, что мы не просто привели его в порядок, но то, что мы выбили на мемориальных плитах новых 2461 фамилию. Работа продолжается, и буквально за этих полгода уже еще новых 17 фамилий бойцов, которые здесь лежат, уже найдены. В такой день и в таких местах мы все испытываем одинаковые эмоции. Это действительно так. Гордость за народ, гордость за страну, гордость за сегодняшнее поколение, за поколение, которое чтет память, за поколение, которое сегодня дорожит этой памятью, за поколение, которое восстанавливает мемориалы. Мы гордимся нашим народом, нашими победителями. Мы гордимся тем, что мы дети великих наших дедов, которые выиграли войну, которые победили. Сёння на Дубровінскай зямлі засталося шмат слядоў Вялікай Адчыннай вайны, якія ўвасоблены ў шматлікіх асобных пахаваннях і брацкіх магілах. Яны нагадваюць нам пра тыя далёкія, гераічныя і ў той жа час жудасныя часы. Адным з найбольш знакавых пахаванняў Дубровіншчыны з'яўляецца мемарыяльны комплекс Рылянкі, які прадстаў перад намі пасля маштабнай рэканструкцыі. І ён у чарговы раз яскрава сведчыць пра тое, што пакуль мы жывыя, мы будзем памятаць.